Добрый дзень, дарагія беларусы і беларускі. Я ведаю, што на гэтым тыдні навіны асабліва палохаюць. Іх вельмі шмат і часам словы палітыкаў супярэчаць адно аднаму. Таму давайце абмяркуем галоўнае, што цяпер адбываецца. З 24 лютага ідзе вайна. Расія напала на Украіну, знішчаючы і акупуючы украінскія гарады, забіваючы мірных жыхароў. Пры гэтым Лукашенка аддаў Беларусь як палігон расійскім войскам і тым самым здаў частку суверэнітэту нашай краіны. І гэтым ён паглыбіў і палітычны, і гуманітарны, і эканамічны крызіс. І стварыў сур'ёзную пагрозу нашай незалежнасці. Як вы ведаеце, Пуцін аб'явіў мабілізацыю ў Расіі. У бой адпраўляюць людзей вельмі розных узростаў, прафесій, стану здароўя, шмат з іх без мінімальнай ваеннай падрыхтоўкі. Лукашенка сказаў, нібыта ў Беларусі мабілізацыі не будзе. Але улічваючы ўсё, што ён зрабіў да гэтага, яму ўжо ніхто не верыць. І не проста так. Беларусам ужо пачалі прыходзіць позвы з так званымі мабілізацыйнымі прадпісаннямі. Калі вам ужо прыйшла такая, што б ні было ў ёй пазначана, вучэнні, мабілізацыя, прызыў, не выконвайце таго, што там напісана. Зразумейце, вайна ідзе ўжо 7 месяцаў. Тое, што цяпер у Расіі пачалася мабілізацыя, гэта знак, што ў Крамлі не атрымалася выканаць свой жахлівы план па знішчэнні Украіны. Яны не могуць адступіць і зараз будуць ахвяраваць яшчэ большай колькасцю чалавечых жыццяў. Але беларусы не павінны быць рэсурсам для чужых вайсковых амбіцый. Беларусы не павінны расплачвацца жыццямі, сваімі апошнімі зберажэннямі і будучыняй сваіх дзяцей дзеля выратавання двух дыктатараў. Дарагія беларускі, я ведаю, што часта нас, жанчын, выносяць задушкі, калі справа тычыцца вайны. Але мы з вамі валодаем вялізнай сілай. Менавіта жанчыны ў пачатку вайны тэлефанавалі ў ваенкаматы, даведваліся, дзе іх вайскоўцы, сыны і мужы, патрабавалі вярнуць дадому прызыўнікоў, аказвалі ціск на іх камандаванне. Жанчыны пераконвалі сваіх знаёмых афіцэраў не выконваць злачынных загадаў і распавядалі сапраўдныя, праўдзівыя навіны. Рабіце гэта і зараз. Шматлікія нашы родныя і сябры трапляюць у пастку нібыта заспакаяльнай прапаганды, але ў суседняй краіне ўжо мабілізуюць цывільных. Так што ведаць, што насамрэч адбываецца, гэта зараз пытанне асабістай бяспекі і бяспекі вашай сям'і. Дарагія беларусы, беражыце сябе і родных, не паддавайцеся на хлусню і маніпуляцыі. Вайна разбурае ўсё на сваім шляху. І таму, як бы нас, беларусаў, не спрабавалі ўцягнуць в яе, не дайце выкарыстоўваць сябе. І я кажу гэта не толькі як палітык. Я жанчына, я маці. Я ведаю цану чалавечага жыцця і ведаю, як сціскаецца сэрца, калі твае любімыя людзі не ў бяспецы. Паклапаціцеся пра сябе і блізкіх, бо мае рацыю заўсёды той, хто абараняе сваю сям'ю і дом.